ситуацію. От ти хворий, наприклад, да? Ведаєш, що треба йти на працю, у тебе, не ведаю, насмарк і простуда і такі речі. Ти починаєш просити, як коляска, ви чекайте от, до вечора, я попрацюю, а потім ви приходите. Дивна ситуація. Ось, а сьогодні Ісус робить мені такі дивні справи. І у гэтай сітуацыі з хворай цешчай Петра, это ўвогуле аздараўленне хворай цешчы, это самы вялікі цуд, который можа быць. Значит, не, самы вялікі цуд, што цешча пасля яшчэ служыла ім. Ось, я ўжо бачыў гневныя каменты цешчы пад відэа. От, але цікава іншая рэч. Эпатімезен. Слова, которым Езус звяртаецца да этой хваробы, да гарачкі. Там ввогуле ўжыта слова гарачка. Няма назвы хваробы. Яна, што гарачка — это сімптом. То есть кожны доктор нормальны скажа мне, што гарачка — это сімптом, а не хвароба. Вось, што гэта нейкае такое супрацьдзеянне арганізму. Ось. І Лука, который быў докторам, он хваробу ведаў. То есть он там у традыцыі быў лекарам. Чаму менавіта это гарачка? І там сказаў, што яна як бы закрыла, там даслоўна это слово закрыла, неяк так зжала, можа, як бы палілася внутры этой хворай цешчы. Езус, і тут Лука ўжывае тое самае слово, калі Езус звяртаецца да буры на пустыні, звяртаецца да дэманаў, звяртаецца да Пятра таксама, калі Пётр пачынае там адчытваць, што ты не кажы пра сваё крыжаванне і так далей. Эпатімезен, то есть Езус адчытвае, як бы эту гарачку Езус настойліва да яе звяртаецца, і яна пакідае цешчу. І думаю, што тут і каментары біблійныя таксама говорят пра гарачку, которая внутры нас. То есть не пра ту фізічную гарачку, которая можа быць таксама праявам перажыванняў розных, а пра то, што нас трафіць і душыць знутры. Пра это ўсе такія моманты, калі мы себя накручваем. Езус да іх звяртаецца, эти моменты пакідаюць, і толькі тады чалавек здольны служыць. Толькі тады чалавек здольны заўважыць другого чалавека, чалавек здольны нешта рабіць і так далей. То я думаю, што ўсім нам вядома эта сітуацыя, калі нешта робіш, і ты не можаш этого рабіць, бо увесь час думкі лятуць, адлятаюць у бок нейкіх справаў, которые тебя грызуць, і так сам сябе заганяеш. Ось, думаю, што сёння вот Слово Божие нам вельмі канкрэтна кажа: дазволіць, альбо можа так, як Езус, яго метадам вельмі канкрэтна асадзіць вось этой эмоцыі. Вельмі канкрэтна гэта ўсе нашы гарачкі вярнуць на месца. Мы это не зробім, хутчэй за ўсё. Ён это можа зрабіць. І это круто.